На сельгаспрадпрыемствах у пытанні арганізацыі ўтрымання жывёлы і ў цэлым павінен быць жалезны парадак. Даручэнне прэзідэнта пасля нядаўняй паездкі ў Лагойскі раён. Гэта залог здароўя і захаванасці жывёл, а ў выніку і эканамічных паказчыкаў. У цэнтры увагі старшыні аблвыканкама малочна-таварны комплекс «Востраў» гаспадаркі «Чырвоная армія» Рагачоўскага раёна. Тут плануецца будаўніцтва прафілакторыя і рэканструкцыя ўжо існуючых хлявоў. Пакуль што ўсё на стадыі планіроўкі, але Іван Крупко перакананы, трэба паскараць. Сроки по устранению вопросов обозначены. Мы постараемся в кратчайшие сроки устранить постоянные замечания. Также были определены моменты по строительству профилакториев. Первое, это даст хозяйству возможность правильно и технологически выращивать молодняк. Это не только выращивать, но и содержать и размещать. И также это позволит нашим работникам работать в достойных условиях труда. Малочна-таварны комплекс «Востраў» не адзіны аб'ект, які чакаюць змены. На МТК «Новы востраў» таксама плануецца будаўніцтва прафілакторыя і рэканструкцыя даільна-малочнага блока. Даручэнні, дадзеныя губернатарам, ужо адлічваюць месяцы, але візуальныя пацверджанні прагрэсу пакуль сціплыя. Запэўненні ад кіраўніцтва «Паспеем» павінны падмацоўвацца конкретными деяниями. Все поручения, которые были даны, они выполняются и будут выполнены по поставленным срокам, как было поручено губернатором. Для чего это делается? Это в первую очередь для увеличения производства молока на реализуемые молокозаводы. В том числе мы не забываем, что был год 5 лет как качество, она продолжается для нас, и это одни из самых главных моментов и главных задач главы государства, которая обозначена. Я считаю, что это на всю оставшуюся нашу жизнь и на наше благо нашу страну. Наспевае ў гаспадарцы і яшчэ адна, не менш значная праблема. Пасяўная ўжо на парозе. Гатоўнасць тэхнікі – прамы паказчык таго, наколькі паспяхова рэгіён зможа засеяць палі. Агульная карціна па вобласці выглядае аптымістычна. Больш за 90% тэхнікі гатова да працы. Але ў Чырвонай арміі гэты паказчык усяго 67%. Значная частка машын пакуль не прайшла неабходнае тэхнічнае абслугоўванне. Пытанне стаіць востра, калі і як будуць ліквідаваныя недапрацоўкі. 45 единиц наличия, 30 исправно, всего 15 остается под ремонт. Значит, низкий процент готовности техники связан с недостатком денежных средств. Будем в дальнейшем ускоряться. На сегодняшний день ведется ремонт 2 единиц техники. Это доминант и сеялка СЗ-4.2. Но в целом задача губернатора была поставлена до 1 марта завершить ремонт. Не успели, будем в дальнейшем ускорять. Пабудуем новае, тады і зробім добра. Памылковае меркаванне, упэўнены Іван Крупко. Задача для Рагачоўскага раёна – не чакаць, а дзейнічаць. Не проста будаваць новыя аб'екты, а разам з тым адбудоўваць якасную сістэму работы ўсяго агракомплекса. Тацяна Піменёнкава, Ольга Канавалова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».